Хацелася б таксама трохі паразважаць на тэму такіх падставовых рэчаў, як перажыванне часу, якое звязана з калядамі, прыпадае на час калядаў. Подзяліцца сваімі разважаннямі. Па маіх адчуваннях, таксама які можна падмацаваць прыкладамі, доказамі каляды, это час, калі як ніколі збліжаюцца два сусветы. Наш сусвет і свет небачны, з якога прыходзяць да нас дзяды, духі, потусторонніе сілы. Вось, гэта звязана і з варожбамі ў калядны пост і ўласна на каляды, і з прыходам калядоўшчыкаў, якія таксама як бы не зусім людзі з гэтага свету, якія там можна нават персонажы богоў бачыць у персонажах каляднага гурта. І то бок вось час, калі сусветы перасякаюцца, ці вельмі збліжаюцца, ляжаюцца, становіцца вельмі умоўнай, другі таксама момант перажывання, які вось у мяне звязаны з калядамі, гэта адчуванне небяспекі пэўнай. Таго, што, скажам так, каляды гэта як бы час, калі канчаецца як бы сцісканне і пачынаецца разгортванне як бы новага году. Адпаведна, павінен быць нейкі момант пераломны, кульмінацыйны момант, як бы, і ў гэтым моманце павінен з'явіцца імпульс нейкі. Імпульс для як бы новага вітка. І відавочна, калі мы бачым па каляднай абрадавасці на сам момант каляд ці раства, мы бачым такі пераход ад такога замірання паста перад каляднага, калі як бы няма нейкіх актыўнасцяў асабліва, калі спяваюцца паставыя песні, такое прадчуванне чагосьці і спадзяванне на там працяг жыцця, да бурнай актыўнасці, вось усплеску такой актыўнасці, калі пачынаюць хадзіць калядоўшчыкі, калі ігрышчы робяцца, крывыя вечары. Таму сам вось момант каляд як бы з'яўляецца такой вось кропкай пераходу. Таксама сюды ж можна дадаць і вераванне пра тое, што нараджаецца сонца на каляду. У нашай традыцыі ёсць як бы два пласты павер'яў, звязаныя з сонцам. Магчыма, яны як бы проста два погляды на адну і тую ж з'яву. Одно это то, что как бы солнце завершает свой цикл, второе солнце побирает на каляды и нарожается новое. В связи с этим этнографы тлумачили образ козы, как богини тяжарной солнцем, якая повинна народить солнце. Інший пласт поверил говорить про то, что ёсць летняе сонца і зімовае сонца, і яны мяняюцца як бы ад раўнадзенства да раўнадзенства, ходзіць па небу летняе сонца, потым яно заходзіць, узыходзіць зімовае сонца, яны ў песнях таксама супрацьпастаўляюцца. Падсумоўваючы, я пагадзіўся бы з тым, што магчыма, старажытны пласт вераванняў, звязаны з калядамі, якраз як бы ўзнаўляецца стварэнне свету, момант стварэння свету і
сілы, якія ўдзельнічалі ў гэтым. Вось. І як бы стварэнне свету — это пераход ад хаоса да ўпарадкаванага свету. І як бы гэты пераход абумоўліваецца нейкім магутным творчым імпульсам, як бы творчым імпульсам і боскай сілай. Вось такія разважанні. Дзякуй. Я таксама хацеў бы проста на некаторыя моманты звярнуць увагу, якія мне асабіста цікава іх адчуваць, цікава разглядаць і цікава агучыць, падзяліцца з гэтым. Ну і вельмі прыемна, што зноў жа все тое, што ўжо было агучана, тут не трэба спрачацца, якраз наадварот толькі дадаваць ось пэўныя дэталі, аспекты. Сапраўды гэта падмурку, гэта час стварэння свету. Ужо не будзем паглыбляцца, што гэта значыць, там, як гэта выяўляецца, але тым не менш так. Гэта аснова. І тут па вялікім рахунку, да, сапраўды ёсць гэта салярны матыў, але гэта тое, што ўжо надбудоўваецца над гэтым, над гэтай сутнасцю, што гэта час стварэння. І адпаведна, вось зноў жа, гэта той момант, крывыя вечары, гэта момант для нас, для чалавека, для грамады унікальны ў тым плане, што гэта момант, калі сусвет ідэальны, калі мы можам ствараць свой сусвет, калі мы можам яго ўпарадковаць, уладковаць, так як мы гэта можам, мыслім. І ў гэтым сэнсе нам таксама і дзяды, і багі, нам, яны нам спрыяюць і дапамагаюць, бо якраз у той момант, калі мяжы фактычна няма, мы тут усе разам. І вось гэта вельмі важна, што мы самі фактычна ствараем разам гэты сусвет. І жывыя, і памерлыя, і багі. І важны момант, зноў жа, Алексей таксама яго агучыў, што гэта час, калі дзяды прыходзяць, да, пад выглядам калядоўшчыкаў ці ў нейкім іншым выглядзе. Зноў жа вядома, што там, на каляды, крывыя вечары, сапраўды запрашалі продкаў на дзяды да стол. Бо зноў жа гэта вельмі важны аспект, што гэта свята час, тому дзіку ўсяго рода, ўсёй сям'і. Зноў жа гэта важны момант, які падкрэслівае наша яднанне на розных узроўнях. Вось. Ну, апошняе такое назіранне, якое таксама хацелася падзяліцца, і ўжо вельмі так важна, што ў абвестцы сённяшняга мерапрыемства гэта было падкрэслена, таксама спасылкаваць на Сергія Івановича, што вось гэты падзел на рана года, дзень, вечар года, ноч года, што таксама перагукаецца менавіта са днямі ўшанавання продкаў. І вось крывыя вечары, гэта як ноч года, гэты момант, гэта таксама адзін з гэтых пунктаў. І нельга не звярнуць увагу, што па сутнасці усім, ва ўсім нашым календары мы маем толькі два святы, якія па сутнасці ладзяцца ўночы, ввечары. Позна вечар, ночы, гэта каляды і купалі, з гэтыя палюсы. І гэта таксама вельмі такі важны момант, які трэба дадаткова, можа быць, асэнсаваць і перажыць. Бо іншыя кропкі часу, яны ўжо выяўляюцца зусім па-іншаму. А вось гэта, і ў гэтым сэнсе гэта час ён асабліва любіць.